Добрый день, шановное гаспадарства. С вами Наталья Сліж. Вы на канале Астрология, Гісторыя рок-н-рол і на тиктоку Астромах. І сёння мы з вами гаворым пра мужчынскае цела часоў ВКЛ. Увогуле, канешне, гэта вельмі цікавае пытанне, як ва ўсе часы людзі ставіліся да свайго цела, як даглядалі за ім і якое это мела значэнне. І у перыяд ВКЛ тое ж самае, гэта было вельмі важна, і важна было, якое гэта цела, мужчынскае ці жаночае. Ну і крыху такой медычнай гісторыі. У 16 стагоддзі ўжо людзі вельмі добра ведалі, што такое анатомія і з чаго складаецца цела, і кравяносныя сістэмы, і ведалі і таксама пра косткі, таму што ўжо пачаўся перыяд, калі ўжо правадзілі анатамічнае ўскрыццё. І гэта можна пачытаць і нават знайсці ў інтэрнэце. Ёсць такой аўтар, які працаваў у 16 стагоддзі, гэта Андрэа Весалі, і ў яго змешчана вельмі шмат ілюстрацый. Ну і это быў не толькі гэты італьянскі медык, які змяшчаў такія цікавыя рэчы ў сваіх працах. Леанарда да Вінчы і іншыя аўтары таксама звярталі ўвагу менавіта на анатомію, і таму у мастацтве мы можам заўважыць, наколькі дакладна з анатамічнымі дэталькамі змешчаныя партрэты. І сярод такіх партрэтаў вы можаце пабачыць партрэт адмірала. І гэта якраз было звязана з тым, што медыцына рухалася наперад і больш уважліва стала вывучаць цела. Але найперш яно вывучала мужчынскае цела. І цела перастала саромецца, яго прадстаўлялі у поўнай прыгажосці. І, напрыклад, можна пабачыць Мікеланджэла, як прадставіў скульптуру Іісуса. Ну, а калі вы будзеце ў Вільні, то раю вам наведаць касцёл Петра і Паўла. Там вельмі прыгожыя скульптуры, і ўвесь касцёл аздоблены скульптурай, і можна пабачыць мужчынскае цела, якое вельмі цікава, дасканала прадстаўлена ў двух алтарах. Ну, акрамя таго, калі мы кажам пра цела, то цела, яно мужчынскае мела розны кошт. У селяніна, мешчаніна і ў шляхціча. Найбольш, канешне, нават па судовых справах, калі вы збівалі або забівалі шляхціча, было найбольшае пакаранне. За мешчаніна крыху меншае. Ну і самае таннае цела это было сялянскае цела, якое практычна ўвесь час выкарыстоўвалася для працы. Ну, а калі мы звернем увагу на такой момант, як што адрознівае мужчыну менавіта па яго фізіялогіі, то гэта мела вельмі важнае значэнне ў тыя часы. І, напрыклад, Мікалай Крыштаф Радзівіл-Сіротка пісаў гетману ВКЛ Крыштафу Радзівілу, што не кожны так можа і дзіцё зрабіць, і Маскву пабіць. Таму у гэтай фразе чыталася параўнанне патэнцыі з вайсковасцю, з вайсковай эмоцыяй. Ну і для гэтага таксама вельмі шмат шукалі сродкаў, каб мужчынскае цела было здаровым і доўга магло працягваць сваю функцыю. І, напрыклад, было вядома, што выкарыстоўвалі ў ВКЛ афрадызіакі, і яны нават у парадніках сустракаліся. Ну, гэта рэч была вядома не толькі ў ВКЛ, але і са старажытнасці. Напрыклад, грэкі ўжывалі цыбулю, яйцы, мёд, мідыі, крабаў, смоўжаў у гэтай якасці. У Кітаі былі вядомыя розныя парашкі, у склад якіх уваходзілі рогі аленя, грыбы і іншыя рэчы. У траўніках, якія выдаваліся ў Рэчы Паспалітай, стымулюючымі сродкамі лічыліся шафран, поліўка з бабамі, перцам і імбіром, галубіныя і верабіныя яйкі. А мужчына ва ўзросце раілася ўжываць 2 разы на дзень сумесь, запраўленую мёдам, гарчыцай, перцам, кмінам і іншымі рэчамі. Таму вось такія парады можна было знайсці і у кніжках, якія называліся траўнікамі тыя часы.
Калі вам цікава больш інфармацыі даведацца пра мужчынскае цела і як за ім даглядалі ў тыя часы, вы можаце пра гэта пачытаць у маёй кнізе «Культура сексуальных стасункаў у Вялікім княстве ў 16-17 стагоддзі». Дзякую за ўвагу.